Нас не покидай, Єзу, нас не покидай. Хто нас грешних уратує, хто горутних пошкодує, Твоє серце добротливо, усім людям літостиво. Нас не покидай, нас не покидай, Єзу, нас не покидай. Єзу, до Тебе вздыхаем, к Твоему сердцу припадаем, там надейный порятунок, наша радость и мацунок. Нас не покидай, нас не покидай, Єзу, нас не покидай. Потягни нас за собою, да б крыш несли мы с Тобою, ка по небу мы тужили и Тебе верно служили. Нас не покидай, нас не покидай, Єзу, нас не покидай. Будь же вечно, Єзу, з нами, грей нас серце промянями, вибачай нам нашу слабость, подари небесную радость. Нас не покидай, нас не покидай, Єзу, нас не покидай, нас не покидай, нас не покидай, Єзу, нас не покидай. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. Моя ласку, выбавить меня, Боже, Пане, поспешайся мне на допомогу, Ты моя допомога и мой збавца, не спазняйся, Пане. І гэтымі словамі антифону на выход распачынаем наш удзел у святой імшы, падчас якой я малюся за спадарыню Тэрэсу, якая сёння азначае свой дзень нараджэння, дзякуе Пану Богу за атрыманыя дары і ласкі, за пражытыя гады, з просьбай аб далейшае благаслаўленне, аб апеку на свяцейшай Панны Марыі, а таксама аб неабходных ласках для яе і для яе сям'і. А каб годна удзельнічаць у найсвяцейшай ахвяры, перапросім Бога за нашы недасканаласці і грахі. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшу я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Над нами, Пане, змілуйся над нами. Христе, змилуйся над
смилуйся над нами. Молимся. Падтрымлівай, Пане, Твоих верных, и одари вечной добрынёй тых, кто признает Тебе Створителем и Паном, однови даденное им житье, и заховай одноуленное, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и володарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Читання книги пророка Навума. Вось на горах ступні того, хто приносить добрую вестку і обвящає мир. Адзначай, Юдея, святы свае, выконвай свае абяцанні, таму што больш не будзе нягоднік хадзіць па табе, ён знішчаны цалкам. Бо Пан аднавіў веліч Якуба, як веліч Ізраіля, бо іх спусташальнікі знішчылі іх і паламалі вінаградныя галінкі іхнія. Гора крываваму гораду, поўнаму падману і зла, дзе не спыняецца рабаванне. Свіст бізуноў і ігру каней колаў, галоп каней і хуткі бег калясніц. Вершнік рвецца, зіхцяць мячы і блішчаць дзіды, мноства палеглых і груды мёртвых. Няма канца трупам, аж спатыкаюцца аб целы. Я закідаю цябе мерзотамі, зараблю цябе пагардаю і выстаўлю на ганьбу. І кожны, хто цябе ўбачыць, адскочыць і скажа: спустошана Нінева, хто яе пашкадуе, дзе знайду я суцяшальніка табе. Гэта Слово Божие. Дякуем Пану Богу. Я забиваю и оживляю, я забиваю и оживляю. Близкий день их згубы, и спяшается их нелёз да их. Але Пан будет судить народ свой и злитуется над слугами своими. Я забиваю и оживляю. Теперь бачите, что я існую, и нема Бога проч мяне. Я забиваю и оживляю, я раню и я оздоровляю. Я забиваю и оживляю. Коли навостру меч блескучий, и присуд виконає моя рука, то отпомщу ворогам моим, отплачу тим, хто мене ненавидить. Я забиваю и оживляю. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Счастливые, кого переследуют за справедливость, бо их есть володарство небесное. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. И за Духом Твоим, Czytanie Świętego Ewangelia powodle Macwieja. хвала Тебе, Пане. У той час Єсус сказав своїм учням:
Калі хто хоча ісці за мною, няхай адрачэцца ад сябе і возьме крыж свой і ідзе следам за мною. Бо той, хто хоча жыццё сваё зберагчы, загубіць яго, а хто загубіць жыццё сваё дзеля мяне, той знойдзе яго. Бо якая ж будзе карысць чалавеку, калі ён здабудзе ўвесь свет, а жыццю свайму прынясе шкоду? Або што дасць чалавек узамен за жыццё сваё? Бо прыйдзе Сын чалавечы ў славе Айца свайго з анёламі сваімі, і тады аддасць кожнаму паводле учынкаў ягоных. Сапраўды кажу вам, што некаторыя з тых, хто стаіць тут, не скаштуюць смерці, пакуль не ўбачаць Сына чалавечага, які ідзе ў валадарстве сваім. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Присядьте на хвилинку. Брати і сестри, сьогодні у Євангелії чуємо слови нашого Збавителя. Коли хто хоче йти за мною, нехай одречеться від себе. Брати і сестри, Христос звертається не просто до натовпу, звертається так само гэтымі словами і до кожного з нас. Говорить про певні умови, без яких немагчыма быць сапраўдным хрысціянінам, умови, без якіх нельга уступіць на шлях, які вядзе да збаўлення. І умова першая – гэта адрачыся ад сябе. Это не просто адмовіцца ад сябе, вось ад сваіх задавальненняў, сваіх жаданняў, што я хачу, а менавіта адрачыся ад сябе, гэта значыць перастаць ставіць уласнае «я» у цэнтр, скажам, цэнтр сусвету. Значыць, прызнаць, што не мы з'яўляемся галоўнымі героямі гісторыі нашага жыцця, а менавіта сам Бог. Другая умова – гэта ўзяць свой крыж. У часы Езуса Христа крыж быў знакам ганьбы, знакам пакутлівай смерці, але Христос змяніў гэты знак на знак любові, на знак збаўлення. І крыж – гэта не проста цяжкасці нашага жыцця, гэта свядомае абранне менавіта гэтага шляху любові і збаўлення, адданасці, і шляху, які можа весці таксама праз розныя выпрабаванні і цяжкасці ў жыцці. Што менавіта значыць у паўсядзённасці браць гэты крыж? Это штодзённа памятаць пра малітву, трываць у веры, каб нашыя учынкі і словы былі сапраўдныя, хрысціянскія, прабачаць, любіць, несці, можа, цяжар бліжняга, цяжар хваробы. Вось гэта ўзяць свой штодзённы крыж, тое, што нас сустракае, без нараканняў. Наступная умова – гэта ісці за Христом. Не проста трываць, не проста трываем, скажам, у гэтых цяжкасцях дзеля іх саміх, але мы ідзём за Христом, бо Ён наш правадыр, Ён вядзе нас да перамогі. Ісці за ім – гэта значыць узяць гэты крыж і ісці да ўваскрасення, да збаўлення. І парадокс, які таксама чуем у сённяшнім Євангеліі, што трэба ўсё страціць, каб нешта знайсці. Свет сённяшні кажа, што трэба здабываць, браць сваё, берагчы сваё, каб нічога не страціць, нічога нікому не пазычаць. Але Христос кажа, аддай сябе, каб набыць сапраўднае жыццё. А сапраўднае жыццё – гэта жыццё ў Богу. Той, хто шукае толькі сваёй выгады, спакою, можа так сапраўды страціць сваю душу. А той, хто аддае жыццё сваё дзеля Хрыста і дзеля бліжніх, здабывае жыццё вечнае. Браты і сёстры, завяршаецца сённяшні ўрывак словамі Хрыста. Кажа, што Христос прыйдзе ў славе і дасць кожнаму паводле яго ўчынкаў.
Гэты заклік Хрыста гучыць да кожнага з нас і сёння. Ён не абяцае лёгкае жыцця, але ён абяцае жыццё сапраўднае. Няхай кожны з нас адважыцца адказаць на гэты заклік, адрачыся ад уласнага эгаізму, ад уласнага «я», але ўзяць свой штодзённы крыж, гэтыя штодзённыя абавязкі і смела ісці за Езусам, бо толькі так мы знойдзем сапраўднае жыццё і вечнае збаўленне. Амен. Jezus wuczyć nas nieść krzyż. Prosim Niebesna Ojca za nas i wszystkich ludzi, kab nie боялись iść za Jezusem. Молимся за пасторов Kościoła, kab они обвещали Евангелие всякому stworzeniu. Ciebie просим. Молимся за христиан, kab они несли свой крыж разом с Христом. Ciebie просим. Молимся за всіх, хто несе крыж терпения, каб яны памяталі, што Христос побач з імі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся у інтэнцыі спадарыні Тэрэсы. Я сёння дзякую Пану Богу за пражытыя гады, за атрыманыя дары і ласкі, з просьбай аб далейшым Божым благаслаўленні апецы Маці Божай і ўсіх неабходных дарах і ласках у жыцці для яе, таксама для яе сям'і, родных і блізкіх. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас саміх, каб мы дбалі перадусім пра вечнае збаўленне. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Боже, пачуй нашыя просьбы, каб усе маглі радавацца, што атрымалі Тваю дапамогу. Праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Боже наш Ойче, просім, приймі гэты хлеб і віно, нашыя дары, плён працы рук людскіх і плоды зямлі. Боже наш Ойче, просім, приймі. Боже наш Ойче, просім, приймі. Боже наш Ойче, просім, приймі. Все, що ми от Тебе маєм у житті, нашую радость, боль, працу і любов. Боже наш Ойче, просім, приймі. Боже наш Ойче, просім, приймі. Моліться, брати і сестри, каб мою і вашу ахвяру прийняв Бог Отець усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Милосердный Боже, з ласки Твоєї святі гэтыя дары, якія мы приносим Тебе як духовную ахвяру, і ученикам мы самі стали для Тебе вечным даром праз Христа Пана нашого. Амен. Пан з вами, І з Духом Твоїм угору серце, узносим їх до Пана. подякуємо Пану Богу нашому. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, Ты праз свайго мілаванага Сына Слова Тваё стварыў чалавека і ў дабрыні сваёй адрадзіў яго да новага жыцця. Таму служыць Табе ўсё стварэнне, праслаўляюць Цябе ўсе адкупленыя і аднадушна благаслаўляюць Цябе Твае святыя. Таксама і мы, разам з усімі анёламі, абвяшчаем Тваю хвалу з радасцю усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит у имя
сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прийстя у хвале. Успоминаючи смерти з мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя і келих збавлення, дякуючи, що вчинив нас годними стоять перед Тобою і служить Тебе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Памятай, Пане, про касцёл Твой, рассеяны по ўсім свеце. Удасканалі яго ў любові разам з папам нашим Львом, біскупам нашим Владимиром і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на воскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужили удзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Богородицей Паннай Марыяй, со святым Юзефом и Ебранником, со святыми апостолами, со святым Михалом Арханёлом и усімі святыми, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Молимся до Отца Небесного, як нас навучил Иисус Христос. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злого. Дай ласкаво супокой у дні наші, да поможи нам у милосердності Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захованы до всякого неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прийстя збавца нашего Иисуса Христа. О Твое владарство и моц. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, які живешь и владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай заўсёды будзе з вами. Передайте ближнему знак супокою. Змилуй
Змилуйся над нами, Баранку Божий, який береш на себе грехи світу. Змилуйся над нами, Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас упокой для нас. Перемянить хотел свет, Пане, приди, будь поміж нас у кожний час. Пане, приди, будь поміж нас у кожний час. Пане, вучив ти кольки раз, що ми, брати і сестри. Пане, приди, будь поміж нас у кожний час. Пане, приди, будь поміж нас у кожний час. Ти на крижі терпів од ран, каб откупить провины. Пане, приди, будь поміж нас у кожний час. Пане, приди, будь поміж нас у кожний час. Ти воскрес на третій день, каб отчинить нам небо. Пане, приди, будь поміж нас у кожний час. Пане, приди, будь поміж нас у кожний час. Хвали, подяки, о, аллилуйя. Вітай, Єсус, збавця світу, ти прийми наші співи, молитви, Божий Сине. Христе, дать Тебе руки взнесем свои, у знак пошаны, хвалы и подяки, о, аллилуйя. Молимся. Боже наш Отче, отуляй неспинною опекою всіх, кого Ты обновляешь небесным сакраментом, не отмовляй им у своей допомозі і учини годними вечного збавлення праз Христа Пана нашого. Амен. Дякую всім за супольну молитву. Прийміть з вірою Божє благословення. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай благословить вас Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите у супокої Христа. Дякуем Пану Богу. Все, конец, иди подписывай. Ты найвышейший, Ты найвышейший, Ты найвышейший наш Бог. Тебе прославляем и псальмы спеваем, бо Ты найвышейший наш Бог. Ты найвышейший, Ты найвышейший, Ты найвышейший.
наивысшейший наш Бог. Тебе прославляем и псальмы спеваем, бо Ты наивысшейший наш Бог. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. Нехай буде праганні, будь нам обороною супраць спакусаў і пастак злога духа. Покорно просім, нехай яго знішчыць Пан Бог, а Ты, князю войска нябеснага, моцаю Божаю скінь у пекла сатану і іншых злых духаў, якія на згубу душаў снуюць па свеце. Амінь. У ім'я